Самые недоступные у свеце кредиты на жытло у Беларусі. Дакладней, адны з самых недоступных, як вынікае з рэйтынгу Numbeo. Штомесячная плата паводле іпотэкі перавышае ў Беларусі сярэдні доход сям'і ў 2,5 разы паводле падлікаў гэтай арганізацыі. Раней многія маглі збудаваць ільготнае жытло, аднак людзей з такімі магчымасцямі ўсё менш, тым больш, што за апошнія 10 гадоў колькасць пабудаваных ільготных метраў скарацілася. Раней мы ўжо распавядалі, чаму ў Менску завышаныя кошты на камерцыйнае жытло. Таму што участкаў пад забудову ў сталіцы амаль не засталося, а ільвіную долю рынку манапалізавалі сербскія браты Карычы, звязаныя з сям'ёй Александра Лукашэнкі. Сёння ж мы распавядзём пра схемы з прыкметамі карупцыі ў будаўніцтве так званага даступнага жытла, тое, якое часткова субсідуецца дзяржавай. Гэта перадача «Давайце разбірацца». З вамі Вольга Ратмірова. І сёння ў нашым выданні. Узбагачэнне на прэзідэнцкай будоўлі. Если, скажем так, хочешь решить какой-то серьезный вопрос, то надо быть вхожим в раздевалку, а еще лучше играть. И, в общем-то, там некоторые бизнесмены стараются туда проникнуть, но, скажем так, есть и обратный процесс, когда игроки становятся бизнесменами. У каго клюшки, таму і плюшки. Прапанова, ад якой немагчыма адмовіцца. Разница в $100, оно, то есть это недоступное жилье. Я думаю, что это примерно $1000 до $1000 за квадратный метр. Фальсифікацыю ў Менгарвыканкаме і дзесяткі мільёнаў долараў бюджэтных стратаў. Мы хочам у горадзе пабудаваць, у фінаў і шведаў падглядзелі, двухпавярховы будынак даўжынёй 100 метраў, у ім пятля 1200 метраў. Ён заснежваецца ўнутры, людзі прыходзяць, займаюцца, хтосьці бегае па звілістай трасе, хтосьці каву п'е. Хакей і лыжы. Гэтыя два хобі Александра Лукашэнкі сталі падставаю для шматлікіх мемаў. Аднак у хакейнай распранальні адбываюцца і больш сур'ёзныя справы. Прынамсі, раздаюцца велізарныя сумы бюджэтных грошай, то бок з кішэняў звычайных падаткаплатнікаў. І гаворка зараз не пра агульнавядомых Дмітрыя Баскава ці Паўла Белага. Плюшак хапае для ўсіх, хто з клюшкамі. Прынамсі, для многіх. Вось гэты крыты лыжны манеж у цэнтры Менску пачала сёлета ўзводзіць айчынная прыватная кампанія «Скібудінвест». Улады падкрэсліваюць, чарговы спартовы комплекс, маўляў, ствараецца не за кошт бюджэту, а ўскладаецца сацыяльным цяжарам на плечы бізнэсоўцаў. Але ці так гэта насамрэч? Сітуацыю па тэлефоне нам патлумачыў былы супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта, а сёння менеджер Беларускага фонду спартовай салідарнасці Анатоль Котаў. Естественно, там любая компания, она не заинтересована в том, чтобы это брать из своего кармана, когда есть возможность покопаться в кармане конечного клиента, потребителя. Фактически белорусы сами финансируют строительство таких объектов, которые якобы достаются им в подарок. Они достаточно дорогие в эксплуатации, и себя они ни в коем случае не окупают. Дык што ж гэтая кампанія дае дзяржаве, што атрымлівае наўзамен? На першы погляд, угода надзвычай выгадная для бюджэту. Скібудінвест інвестуе ў лыжны манеж $13 мільёнаў, а ільгота, якую кампанія атрымлівае ад дзяржавы наўзамен 3 бясплатныя ўчасткі пад забудову, каштуе амаль утрая менш. Згодна з атрыманымі намі дакументамі, кошт арэнды зямлі складае $2,5 мільёны. А ашчадзіць яшчэ $2,5 мільёны дзяржава дапаможа дазволам не выконваць нормы па колькасці парковак. Агульная сума прэферэнцыяў можа скласці каля $5 мільёнаў. Але ці так гэта на самой справе? Мы праверылі рэальны кошт зямлі, якую Менгарвыканкам даў фірме «Скібудінвест». Паглядзіце. Толькі паводле кадастру суму аказалася ў 6 разоў больш, чым тая, якую прызначылі чыноўнікі – $15 з гакам мільёнаў, а не 2,5. То бок, за кошт адной толькі бясплатна атрыманай зямлі «Скібудінвест» перакрывае свае планаваныя сацыяльныя укладанні ў лыжны манеж. Кадастровая стоимость земли – это та стоимость земли, которую определяет государство. Рыночная стоимость земли определяет рынок с учетом условий экономических и политических. Когда земля продается застройщику, она может продаваться в разных вариантах. Это может она продаваться и по кадастровой стоимости, может продаваться с аукциона на усмотрение государства. Мы зрабілі таксама рынкавую ацэнку 3 участкаў на падставе цэнаў на зямлю на аукцыёнах. Гэта таксама прыкладна $15 мільёнаў. Участак на вуліцы Захарова мы параўналі з іншым, што быў прададзены ў верасні 2017 года.
Зямля на месцы былого трамвайнае дэпо ў цэнтры Менску абышлася забудоўніку 1 мільён 300 тысяч долараў за гектар. Калі б гектар зямлі на Захарова прадалі за столькі, што ўвесь участак каштаваў бы Скібудінвесту амаль 5 мільёнаў долараў. А гэта супастаўна з агульным аб'ёмам прэферэнцыяў, дадзеных для кампаніі чыноўнікамі. У той жа час, паводле ацэнак Менгарвыканкаму, на продажы жытла Скібудінвест заробіць каля 26 мільёнаў долараў, што ўдвая вышэй за іхныя выдаткі на будаўніцтва лыжнага манежу. Такім чынам, грошы накіравалі б наўпрост у бюджэт, адкуль іх мусілі выдаткаваць на фінансаванне тых жа танных кватэр для беларусаў. Аб гэтым гаворыцца ў дзяржпраграме будаўніцтва жылля да 2025 года. Фінансаванне дзяржпраграмы будзе ажыццяўляцца ў межах сродкаў, прадугледжаных на гэтыя мэты ў рэспубліканскім і мясцовых бюджэтах, уключаючы сродкі, якія паступаюць у мясцовыя бюджэты ад продажу зямельных участкаў, платы за права падпісання дамоваў арэнды зямельных участкаў. Такім чынам, Скібудінвест зможа зарабіць удвая больш, чым выдаткуе на лыжны манеж, і ў гэтым яму дапамагае дзяржава, даючы ласыя кавалкі зямлі пад будоўлю ў сталіцы. Але бясплатная зямля не адзіная льгота. Пры пабудове там жытла на продаж бізнэсоўцу дазволена не выконваць шэраг будаўнічых нормаў. Але і гэта не ўсе прыбыткі, што ён атрымае ад вышэй названай схемы. Уладальнік кампаніі Скібудінвест звычайна будуе шматпавярховыя панелькі сіламі выканаўцы МАПІТ і пазіцыянуе сябе як пастаўляльніка даступных метраў у Менску. Аднак мы параўналі кошты кампаніі з сярэднімі ў Менску і адрозніваюцца яны не дужа значна, прыкладна на 100 долараў за квадрат. Згодна з дамовай, будаўніцтва спартовага комплексу і жылой нерухомасці на новаатрыманай зямлі будзе весціся паралельна. Уласна для сябе Скібудінвест узвядзе на вуліцах Ваўпшасава, Захарова і Чыгуначнай 115 тысяч квадратных метраў жытла. І гэта амаль на 40 тысяч квадратаў больш, чым за 10 гадоў пабудавала іншая кампанія уласніка Скібудінвест Заслаўе Будінвест. Увесь аб'ект будуецца ў перыяд ад 3 да 5 гадоў. Тут уже залежыць ад таго, як рынок будзе рэагаваць на прапанову. Калі актыўна будуць купляць, паскорыцца. Калі будзе звычайнае павольнае паглынанне, да 5 гадоў згодна з праектам гэтую тэрыторыю можна асвойваць. Ці будзе гэтае жытло яшчэ больш даступным для мінчукоў, улічваючы фінт з ільготамі? Наўрад. Цікавасць у людзей да гэтай пляцоўкі ўстойлівая і доўгачасовая. Але кошты, зноў жа, калі ўсё роўна і стабільна, то старт лічбаў будзе 10 1100 долараў. Сабекошт метра паводле дакументаў 770 долараў ці 88,5 мільёнаў за ўсе 3 забудаваныя кавалкі. Прадаваць збіраліся па 1000 за метр квадратны. Чысты прыбытак атрыманы бізнесам яшчэ плюс 26 мільёнаў долараў. Цяпер прызначаная кампаніяй папярэдняя цана для пакупнікоў 1100 долараў за квадратны метр, а сярэдні кошт квадрата ў Менску 1250 долараў станам на 20 сакавіка 2022 года. Разница в 100 долларов, то есть это недоступное жилье. Но я считаю, что доступное жилье – это примерно 1000 долларов до 1000 долларов за квадратный метр. Пры гэтым на мінулых праектах у Скібудінвесту бліжэй да пачатку будоўлі дамоў назіралася павышэнне коштаў. Канчатковая цана магла перавышаць пачатковую на 200 долараў за квадратны метр. Як вынікае з дакументаў Менгарвыканкаму, зямельныя ільготы забудоўніку даваў тагачасны старшыня Менгарвыканкаму Андрэй Шорац. Ён жа засвяціўся і падчас нашага расследавання схемаў распілу на рэканструкцыі стадыёну «Дынамо». Тады чыноўнік збег з кабінету ад нязручных пытанняў. Я не собираюсь и не буду вам комментировать то, что я не считаю нужным. Поэтому я сейчас занимаюсь другой работой, поэтому спасибо, что пришли. Извините. Нас глядит миллион человек, и вы отмовляетесь прокомментовать, чему было потрачено на 100 миллионов долларов больше бюджетных грошей, чем, например, на Венский Рапид, на іншие заходние якостные стадионы. Странные люди. Андрей Викторович, почакайте, калі ласка, одну хвилиночку. А як на «Дынамо» атрымалі вялікія падрады фірмы, афіліваныя з Бутрэстам? Ведаеце пра гэта? Гэтым разам мы патэлефанавалі ў Менгарвыканкам, каб спытаць, якім чынам пасля разлікаў чыноўнікаў зямля ў сталіцы за 25 мільёнаў патаннела ў 6 разоў. Вы меня извините, конечно, но я по телефону никакие такие вопросы обсуждать не буду. Это, во-первых, коммерческая тайная организация, во-вторых, извините. Как можно по телефону обсуждать такие вопросы?
Таким чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Беларускі бізнесовец бярэцца пабудаваць спартовы манеж, аднак яго выгоды, якія ён атрымлівае ад уладаў, у разы перавышаюць укладанні. Пры гэтым беларускі бюджэт недаатрымлівае дзесяткі мільёнаў долараў, а хутка на плечы беларускіх падаткаплатнікаў ускладзецца яшчэ і ўтрыманне новага спартовага аб'екту. Але хто гэта бізнесовец, які атрымлівае ад уладаў салодкія прапановы для вядзення бізнеса, а яго сям'я ласункі на святы асабіста ад Александра Лукашэнкі. Шлях у бізнес праз распранальню. Ён сам набірае каманду. Апошнія гады вялікае значэнне ў гэтай справе мае Дмітрий Баскаў. Сябраваць з Баскавым вельмі выгодна, у тым ліку таму, што патэнцыйна ты атрымоўваеш доступ да каманды Лукашэнкі. Яны атрымоўваюць нейкія прэферэнцыі, удзельнічаючы ў гэтым. Канешне, там гуляюць блізкі да яго людзі. У асноўным гэта былыя хакеісты рознай ступені паспяховасці, у тым ліку былыя гульцы зборнай, якія робяць вынік. Узровень гэтых экс-прафесійных хоккеистов дапамагае перамагаць аматараў, якія гуляюць з іншага боку. Там очень много бывших сотрудников его службы безопасности, но есть и естественные действующие, которые, в общем, выполняют несколько функций. Но и, в общем-то, понятно, что если, скажем так, хочешь решить какой-то серьезный вопрос, то надо быть вхожим в раздевалку, а еще лучше играть. И, в общем-то, там некоторые бизнесмены стараются туда проникнуть, но, скажем так, есть и обратный процесс, когда игроки становятся бизнесменами. Так или иначе, это люди, которым вот он доверяет, которых он знает. У 2018 годзе віцэ-прэзідэнт Нацыянальна-алімпійскага камітэту Андрэй Сташевіч, ён жа хакеіст Лукашэнкі, прызначае падрадчыкам на будоўлю лыжнага манежу свайго таварыша, яшчэ аднаго хакеіста з каманды Лукашэнкі Сергея Шыткоўскага. Сергей Шыткоўскі раней прафесійна гуляў у хакею, у 2009 годзе пайшоў з вялікага спорту і займаўся будаўнічым бізнесам, а ў 2015 годзе стаў акцыянерам будаўнічай кампаніі «Заслаўе Будінвест». Прарыў у яго бізнесе намеціўся з прыходам Шыткоўскага ў асабістую каманду Александра Лукашэнкі. Бацька Шыткоўскага таксама хакеіст, суддзя і чалавек не пакрыўджаны Лукашэнкам. Затое цяпер бацьку не забываюць, клічуць на матчы ветэранаў, да 60-годдзя паднеслі падарунак, а напярэдадні Новага года даставілі велізарны торт асабіста ад прэзідэнта. Шыткоўскі-малодшы ў каманду Лукашэнкі трапіў у 2010 годзе, часта лётаў на гульні з камандаю ў Эміраты, а ў 2014 ужо меў будаўнічы бізнес, а пасля чарговай гульні на хакейнай арэне нават быў адзначаны Лукашэнкам ордэнам за працоўныя заслугі. Мы патэлефанавалі Сергею Шыткоўскаму, каб даведацца, ці магчыма пры наяўнасці выключных ільготаў ад Лукашэнкі зрабіць жытло, будаванае бізнесоўцам, таннейшым для беларусаў. Добрый день, а могу я услышать Сергея Сергеевича Шыткоўского? Это я. Меня Ксения зовут, я журналист Белорусского расследовательского центра. Скажите, пожалуйста, вот ваша компания «Скистройинвест» получила под застройку землю... Какого центра расследовательского? Что вы придумываете? Я что-то понять не могу. Ваша компания получила землю под застройку... Дарэчы, Сергей Шыткоўскі не першы хакеіст з каманды абраных, які атрымлівае беспрэцэдэнтныя ўмовы для вядзення бізнесу. Залучанасць ва ўлюбёны спорт Александра Лукашэнкі дапамагае хакеістам залагоджваць і асабістыя зямельныя пытанні. Так, у 2017 годзе хросны бацька малодшага сына Сергея Шыткоўскага Елісея, Михаил Грабоўскі, самавольна захапіў кавалак праезнай часткі, падыход да вадасховішча Птіч і ўзвёў 7-метровую сцяну ад суседзяў. Сутнасць у тым, што мы, я і яшчэ 3 сям'і мелі няшчасце стаць суседзямі зоркі хакею Михаила Грабоўскага. Адразу пасля набыцця ўчастку ён прыступіў да актыўнага самазахопу зямлі. Нягледзячы на нашыя звароты, у сельсвыканкам, райвыканкам, аблвыканкам, пракуратуру, да кіраўніка раёну, у землеўпарадчыя службы раёну і вобласці. Свой участак і захопленую частку адзінай дарогі Грабоўскі пачаў агароджваць бетоннай сцяной вышынёй 7 метраў. Дзяржаўныя органы прызналі Грабоўскага вінаватым, пастанавілі прыцягнуць хакеіста да адміністратыўнай адказнасці і загадалі знесці сцяну. Аднак Александр Лукашэнка асабіста ўмяшаўся ў справу і аддаў гульцу кавалак дарогі.
Опять-таки, это вопрос, ну, я бы даже сказал, не то чтобы доверия, а вопрос настроения. То есть, ну, вот сегодня там Гробовский в милости, но это не значит, что завтра Гробовского за тот же самый забор незаконно возведенный, да, его не оштрафуют. Просто надо понимать, что есть такая особенность у системы, что она любит, когда есть задокументированные факты какой-то не совсем законной деятельности, но на которые до поры до времени просто закрывают глаза, а потом их же достают. До речі, менавіта з Грабоўскім Лукашенко быў заўважаны на адкрыцці скандальна вядомага рэстарану «Лебядзіны», пабудаванага яшчэ адным улюбёнцам Лукашэнкі Паўлам Белым. У нашым папярэднім расследаванні мы ўжо распавядалі, як пад патрэбы гэтага бізнесоўца Лукашенко рассунуў межы Менску. Участак элітнай зямлі плошчай больш за 15 гектараў кампанія атрымала пад інвестыцыйны праект у 2014 годзе. Узамен на ўзвядзенне гэтых аб'ектаў Александр Лукашенко сваім указам дазволіў Тапасу забудаваць рэшту тэрыторыі катэджамі, шматкватэрнымі дамамі і рэстаранам, не плацячы дзяржаве за зямельны надзел. Кадастравы кошт участку, плата за які ў выніку не пайшла ў бюджэт, амаль 28 мільёнаў долараў. Лукашенко дазволіў, што, праўда, атрымаўшы пад згаданы інвестпраект элітную зямлю, кампанія пачала першапачатковы праект змяняць. Спярша пасунула рэстаран да самога става Лебедзіны, у зону, дзе забаронена будаваць прыродаахоўным заканадаўствам. Затым пад нож пайшлі іншыя невыгодныя для забудоўніка элементы праекту. Тапас прыбраў з яго палі для футболу ды баскетболу, тэнісныя корты і дзіцячую пляцоўку. На іх месца паставілі дадатковую чаргу элітных катэджаў, а 7-павярховы дом ператварыўся ў 9-павярховік. Рэакцыя ўладаў на дзеянні забудоўніка, калі яна ўсё ж прыйшла, многіх агаломшыла. У 2018 годзе Лукашенко сваім указам памяняў ахоўную зону вакол вадаёму, рассунуўшы яе заднім чыслом вакол новапабудаванага рэстарана. Таксама, як і Шыткоўска, у тым жа 2018 годзе Лукашенко асабістым указам вызваліў нападніка Паўла Белага ад аплаты за зямлю і пасля пашырэння межаў Лебядзіна дазволіў будаваць у прыродаахоўнай зоне. Паводле нашых падлікаў, такі падарунак каштаваў бюджэту сотні мільёнаў долараў. Забудоўнікі мусяць мець нейкія свае кантакты з адміністрацыяй прэзідэнта ці структурамі, якія туды ўваходзяць, і лабіююць свае гэтыя рашэнні. І гэта насамрэч вельмі кепскі прыклад, потому што мясцовыя ўлады, нават калі яны не будуць згодныя, яны все роўна неяк выконваюць волю вышэйшага палітычнага органа. У партнёрах сям'і Паўла Белага па бізнесе асабістая лекарка Александра Лукашэнкі Святлана Канашенко. Сам хакеіст актыўна будуе ў сталіцы жыллёвыя комплексы і гандлёвыя цэнтры. Будаўніком зрабіўся яшчэ адзін хакеіст прэзідэнцкай каманды Дмітрый Баскаў. Ён пазнаёміўся з Лукашэнкам яшчэ ў 90-е. Вось як ён пра гэта распавядаў. Першае знаёмства адбылося яшчэ ў 1996 ці 1997 годзе. Тады прэзідэнт упершыню пачаў выходзіць на лёд. А я быў адным са старэйшых брамнікаў школы юнацтва, таму мяне залучалі да трэнаванняў. Пасля гэтага пачалася мая прафесійная кар'ера, але ў адпачынку для падтрымання формы я гуляў за каманду прэзідэнта, дзе мяне ўжо ўсе ведалі. У 2020 годзе, як саўладальнік будаўнічай кампаніі «Дачстар», Баскаў засвяціўся на скандальнай будоўлі побач з Грушаўскім скверам у Менску, які забудоўнікі надумалі знішчыць. У часе таго скандальнага праекту «Дачстар» задумала пашырыць будоўлю, дзеля гэтага планавалася высекчы частку Грушаўскага скверу. Мясцовыя жыхары абурыліся, яны выклікалі міліцыю на будаўнікоў, запісвалі зварот да Лукашэнкі, выходзілі на акцыі пратэсту. У выніку іх пачулі. З пытаннем прыехала разбірацца кіраўніца Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Калі жыхары Менску пачалі выступаць супраць гэтай будоўлі, Лукашенко даў хакеісту Баскаву ў якасці кампенсацыі іншую зямлю. А ў 2021 годзе стала вядома, што іншая будаўнічая кампанія, якой валодае Дмітрый Баскаў, «Рэторсія Трэйд», будзе забудоўваць элітнае паселішча пад Менскам шматпавярховікамі. Такім чынам, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Александр Лукашенко, які публічна выступае супраць звышпрыбыткаў беларускіх забудоўнікаў, насамрэч раздорвае зямельныя надзелы ў сталіцы сваім фаварытам, якіх вызваляе ад аплаты за гэтыя самыя надзелы. Бюджэт недаатрымлівае дзесяткі мільёнаў долараў за зямельныя надзелы. Усе яны застаюцца на рахунках хакеістаў-забудоўнікаў з асабістай каманды Александра Лукашэнкі. Дзякуем за дапамогу ў падрыхтоўцы гэтага матэрыялу выданню «Рэформбай» і кіберпартызанам.